Я бачу карціны самыя пазітыўныя на той момант карціны старажоўкі. Вечнай гэтай сітуацыі беларускія пісьменнікі пераязджаюць з вёскі ў горад, але застаюцца вясковымі пісьменнікамі. Караткевіч першапраходнік менскай урбаністыкі. І гэтая урбаністыка ў першых раздзелах Чорнага замка бліскучая. Мы чуем гукі птушынага рынку, мы чуем яго пахі, мы ведаем, як дачынялася лесвічная пляцоўка і цэлы дом гэтых, цэлы пад'езд гэтых старых кавалераў, гэта залатыя старонкі беларускай літаратуры. Чаму потым усё скончылася недабітымі фашыстамі і калабарантамі, гэта іншае пытанне, гэта пытанне таго, што пісьменнік мусіў плаціць па рахунках свайго часу сваёй ідэалогіі.